Ксавер Ян Дзіружынскі, «Зайчыкаў хлеб». Плакала маці: «Звядзецца наш хлопчык, есці нічога, нічога не хоча». Бацька гаворыць: «Паможам сынку, пойдзем, Міколка, са мной за раку». Час надыходзіць касіць сенажаць. Маці сынку пачала сабіраць торбу з сабою, паўнюткую ежы. Тут і пірог быў, гараченькі, свежы, здобныя булкі, цукеркі, пячэнне, цэлы збанок, на закуску варэння. Бацька адразу з хлапцом за парог. Смеху стрымаць аніяк ён не мог. Ласункі, частункі ў камору паклаў, з сабой невялічкі пакунак узяў. Ветліва хлопца сустрэла рака, ціха шапочуць чарота, сака, воду закінуў адразу рыбак. Зловіцца можа зубасты шчупак, а не шчупак, дык няхай хоць язёк, вёрткая плотачка ці акунёк. Рыбка гуляе кругі на вадзе. Дзень адыходзіць, а вечар ідзе. Яснае сонейка ўжо не пячэ. Хлопец не еў, а нічога яшчэ. Рыбку ён ловіць, не хоча і есці. «Сынку, пора нам з табою прысесці. Сядзем на гэты духмяны пракос. Зайчык тут нам пачастунак прынёс, хлеба яго паспытай ты, сынок». Лусту вялікую узяў пестунок, стаў уплятаць за абедзве шчакі. «Хлеб, татка, зайчыку, смачны такі. Гэта вось, сынку, заечае сала». Хлопчыку весела, радасна стала. З'еў ён і сала, і хлеб, і часнок. Сеў, так і хіліць малога на бок. Ночку ўсю у сені мурожным праспаў. Ранкам бадзёры, здаволены ўстаў, з бацькам паеў рыбнай юшкі ў ахвоту. «Татка, а зараз ізноў за работу?» Маці сустрэла сыночка ў слязах, як хвалявалася, вымавіць жах. «Торбачку бацька забыў у каморы, так цябе, родненькі, ён і заморыць». «Мама, ніякіх ласункаў не трэба. Рыбкі пад'еў я, і сала, і хлеба. Зайчык харошанькі, нас частаваў. Выручыў зайчык нас», — бацька сказаў. «Заўтра, мой татка, — пытае сынок, — пойдзем з табою ізноў на лужок?»